Масім танк дрэвы паміраюць, алесь раззану у парку. Сёння мы пазнаёмімся з такой разнавіднасцю поэтычных твораў як свабодны верш на прыклазе твораў Масіма танка дрэвы паміраюць і алеся Разанова у парку. Звернем увагу на філасофскае абагульненне і глыбіню думкі. Бу вучыцца удумліва ставіцца да жыцця. На сумежжы паэзіі і прозы з'явілася не толькі паэзія ў прозе, але і такая разнавіднасць твораў як свабодны верш. Свабодны верш верш графічна разбіты нарадкі, у аснове якога чаргаванне аднатыпных інтанацыйных і сэнсавых адзінстваў. Неабходна адзначыць асаблівасці свабоднага верша. Невялікі па аб’ёме, друкуецца ўрадок короткімі радкамі не мае строгага рытму, рыфмы, чытаецца апавядальна, разважліва, як проза. насычаны роздумам аб жыцці, філасафічнасцю. мова яго лаканічная, афарыстычная, з-падтэкстам. У свабодных вершах вельмі цяжка аддзяліць, скажам, тэму і ідэю, бо ўвесь змест верша гэта і ёсць яго ідэя, пэўная, Філасофско паэтычнае абгульненне звычайна заснавае на народнай мудрасці на паэтычных народных выслоўях афарызмах. Узорам свабоднага верша з'яўляецца твор Масіма танка дрэвы паміраюць. Імя аўтара для вас не новая Менавіта з яго творам ля вогніш начлежных мы пазнаёміліся ў пятым класе ёмым класе мы чыталі яго верш паэзія Паслухаем верш дрэвы паміраюць і подумаем пра што ён дрэвы паміраюць калі перастаюць пазнаваць змены года і не адгукаются рэха водада калі забывае кудый плыць і нікому не спатовая смагі Зямля калі перастае радзіць хлеб і быць калыскай песню Чаек страчвае здольнасць здзіўляцца і захапляцца жыццём. У вершы, што не радок, то паэтычна іншаказанне, метафора.вай ўзгадаем, што такое метафора. Метафора- мастацкі прыём і спосаб паказу жыцця у аснове якога ляжыць схаванае параўнанне. Звернемся да кожнай часткі, прааналізуем. Дрэвы паміраюць, не змяняюцца ў залежнасці ад пары года. Вада становіцца нежывой, мёртвой, калі она стаіць без руху. Зямля, калі не можа вырасціць хлеб, на ёй увогуле нічога не расце. А чалавек, калі страчвае здольнасць здзіўляцца і захапляцца жыццём. Калі ў яго знікае цікавасць да жыцця, жаданне жыць з захапленнем за імкненнемкрываць нешта новоевае, непознанае. Такая ж ідэя выказваецца і ў вершы Аанатоля вярцінскага дзівак чалавек. Толькі ў вершы звак чалавек ідэя подадзена больш разгорнута, шырока. А ў вершы Макссіма танка сфармулявана літаральна ў трох радках. Уважліва паслухайце вершы Анатоля вярцінскага дзівак чалавек, пра вечнае імкненне чалавека, Да пазнанні свету. Гэта дапаможа вам лепш зразумець сэнс апошніх радкоў верша дрэвы паміраюць. Анатоль верцінскі, ддзівак чалавек. Дзевак чалавек глядзіць на расінку макаваю, а цэлае солнце бачыць перад сабой. Дзеваак чалавек бярэ звычайную раавину і чуе у ёй акіянскі прыбой. Дзевак чалавек, Бачыць сцяжынку гладкую, амарыць абтрудных, цярністых шляхах, з іх круцізною, з іх небяспечнай загадкою, і будзе ісці, пакуль мае сілу ў нагах. Дзівак чалавек, са стратю непапраўную не мірыцца ён ні за што ў душы. З няпраўды не мірыцца, і з крыўднай праўдаю не хоча мірыцца, хоць колты на ім чашы. Яму шмат чаго адмовілі, а ён не здаецца. А ён не спіць па начах, ён верыць усё у свой перпет у мобіле, у панацею, у цудадзен рычаг, дзівак чалавек, яму херасиму асвенцам, яму замест імя асвенцамска таўро, а ён паўтара, што ёсць добро на свеце, што будзе добро і што пераможа добро. Дзак чалавек не можа не спадзявацца, не можа не верыць. Не Ні можа ніяк дзівак чалавек і гэта яго дзівацтва ратунак яго яго чалавечы знак Магчыма некаторыя словы з гэтага верша вам будуць незразумелыя Націсніце на паўзу звярніцеся да тлумачэння іх значэнню человекуу нічога з пералічанага ў вершы анатоля вярцінскага ўжо не трэба тады ён страчвае здольнасць здзіўляцца і захапляцца жыццём і памірае Гэта ж думка перадаецца ў вершы Макссіма танка дрэвы паміраюць і набывае глыбокі філасофскі сэнс пра вечнае імкненне чалавека да пазнання свету У вершы адсутнічае рыфма верш таму і называецца свабодным, што напісаны ў свабоднай форме. Я яшчээ адным прыкладам свабоднага верш з'яўляецца верш Ася Разанова у парку Ась Разану паэтнаватар майстар напісання свабодных вершаў А зараз паслухаем яго верш у парку. У парку ля раўчука ляжалі тры валуны пафарбавалі іх сёлета ў сіні колер тысячагоддзі памерлі пачынаецца верш вельмі проста по-бытавому у парку ля раўчука ляжалі тры валуны і далей зноў звычайнае паведамленне пафарбавалі іх сёлета у сіні колер звычайная інфармацыя аб тым як людзі стараліся упрыгожыць парк по-своему зразумеўшы гэта ўпрыгожанне але самоее галоўнае апошні радок цяжкі ўздых чалавека як, як шкадаванне так нечакана і тысячагоддзі памерлі гэты радок вяртае думку чытача да папярэдніх прымушае перадумаць іх нанова і зразумець што людзі ўчынілі сваім неразумным дзеяннем на валунах жа захоўваліся адбіткі мінулых часоў ды якіх часоў не дзегоддзял нават не стагоддзял тысячагоддзяў Чалавек уважлівы да жыцця здольны чытаць загадкі прыроды мог бы у знешнім выглядзе гэтых валуноў у спалучэнні колераў на іх паверхні разгледзець бясконцыя далі часу сляды таго што адбывалася з нашай планетой зямля але ў ад одно імгненне ўсё гэта знікла под фарбай афарміцеляў парка так думка паэта у творы набывае філасофскую глыбіню і выяўляецца сцісла. Чалавек павінен з асцярожнасць умешвацца ў жыццё прыроды і ў гісторыю. Гэтаму дапамагае падтэкст. Пад тэкст глыбінны прыхаваны сэнс якога-небудзь выказвання ці твора ў цэлым. Менавіта тым і характарызуецца сапраўдная паэзія, што яна, выяўляючыся ў вельмі лаканічнай форме, абужае глыбокія роздумы, перажыванні, пачуцці. Паразважайце, якую ролю адыгрывае пад тэкст у вершы Алеся Разанова у парку. Як вы разумееце выраз, тысячагоддзя памерлі з верша Алеся Разанова у парку. Якія асацыяцыі, У вас узніклі пасля прачытання верша Масіма танка дрэвы паміраюць прапануем вывучыць на памяць верш Масіма танка дрэвы паміраюць які размешчаны ў падручніку беларуская літаратура сёмы клас на старонцы 164 зякуй за увагу